Дзяржаўтаінспекцыя Гомельскай вобласці падводзіць вынікі акцыі «Захаваем будучыню». На працягу 10 дзён у рэгіёне праводзіўся комплекс прафілактычных мерапрыемстваў, накіраваных на папярэджанне дарожна-транспартнага траўматызму сярод непаўналетніх. Увага надавалася юным удзельнікам руху як пешаходам, так і пасажырам транспартных сродкаў. У рамках акцыі інспектары ДАІ правялі рэйды па папярэджанні парушэнняў вадзіцелямі правілаў перавозкі дзяцей. Хто, як недарослыя, павінны падаваць дзецям прыклад і выконваць правілы дарожнага руху. Аднак сёлетняя статыстыка па транспартным траўматызме непаўналетніх не можа не хваляваць. В январе месяце на территории Гомельской области зарегистрировано 6 дорожно-транспортных происшествий, в которых 7 совершеннолетних получили травмы различной степени тяжести. Бяспека непаўналетніх на дарогах застаецца на кантролі ДАІ і пасля завяршэння акцыі. Праверкі транспартных сродкаў працягнуцца, як і сустрэчы супрацоўнікаў дзяржаўтаінспекцыі са школьнікамі ва вучэбных установах.